Ребята, я рада вам сообщить, что девочки из нашего класса участвуют в конкурсе экскурсоводов. Всех приглашаю в музей, послушаем новую экскурсию. Прывітанне, сябры! Запрашаем вас у музей гісторыя вуліц горада Гродна. У нашым горадзе кожная вуліца – гэта помнік мужнасці, геройства і самаахвярнасці. Імёны, высечаныя на таблічках – гэта імёны людзей, чые жыцці навек звязаныя з Вялікай Адчыннай вайной. Вуліца Фамічова у гонар Михаіла Георгіевича Фамічова, двойчы героя Савецкага Саюза, камандзір танкавай брыгады, удзельнік Сталінградскай бітвы і вызвалення Львова. Яго танкі ішлі наперад, нават калі здавалася, што далей ужо нельга. Дмітрий Михайлович Карбышаў – рускі і савецкі ваенны інжынер, генерал-лейтенант інжынерных войскаў, герой Савецкага Саюза. Падчас Вялікай Адчыннай вайны трапіў у палон, прайшоў праз 12 канцлагераў, уключаючы Асвенцым і Маўнхаўзен. Нягледзячы на жудасныя умовы, заставаўся стойкім да канца. А вось вуліца Сівачова. Александр Михайлович быў камандзірам першай пагранічнай заставы пад Гродным. 22 чэрвеня 1941 года у першыя гадзіны вайны яго застава трымала абарону 11 гадзін супраць цэлага нямецкага полка. Ні адзін пагранічнік не здаўся. Ні адзін. Імя Александра Сівачова з павагай носіць і наша школа. Вуліца савецкіх пагранічнікаў. Тут, на падступах да горада, байцы 86-го пагранатрада прынялі першы ўдар. Сярод іх быў Віктор Усаў, таксама герой Савецкага Саюза. Сёння ў іх гонар усталяваны мемарыяльны комплекс на вуліцы Пуповіча. Але вайна – гэта не толькі абарона, гэта і вызваленне. Вуліца Захарова у памяць аб генерале арміі Георгіі Захараве, пад камандаваннем якога у ліпені 1944 года быў вызвалены сам Гродны. Вуліца Антонова у гонар Алексея Антонова, начальніка генштаба, распрацоўшчыка аперацыі «Багратыён». Ён адзіны савецкі генерал, узнагароджаны ордэнам Перамога. Вуліца Болдзіна у гонар камандуючага 50-й арміі, якая вызваляла Тулу, Калугу і ўдзельнічала ў баях за Беларусь. Вуліца Будзённага легендарнага маршала, тройчы героя, аднаго з стваральнікаў савецкай кавалерыі. Вуліца Белуша. Михаил Белуш – малады партызан з Мастоўскага района. У чэрвені 1944 года закрыў сваім целам амбразуру варожага дзота. Яго подзвіг дазволіў атраду прарвацца наперад. Яму было ўсяго 19 гадоў. А зараз пра вуліцы Соламавай, Чайкінай, Сухамбаева, Курбатова, Брыкеля. Уважаемые пассажиры, запрашаем вас наведаць школьны музей гісторыі вуліц горада Гродна. Па-першае, тут вы адкрыеце для сябе веды пра нашых продкаў і герояў, у гонар якіх названы вуліцы. Па-другое, гэта магчымасць культурна ўзбагаціцца і адчуць жывую сувязь з мінулым. І нарэшце вы дакранецеся да самой гісторыі нашага горада. Сардэчна запрашаем.